Горад Ловіч, який знаходзіцца ў Лодскім ваяводстве, упершыню згадваецца 7 ліпеня 1136 года. Ад 12 стагоддзя да канца 18. Ім валодалі архібіскупы Гнёздненскі. Ловіч мае цікавую гісторыю, непаўтаральную атмасферу вуліц і плошчаў, гасціннасць жыхароў. Архітэктурныя перліны Ловіча, касцёлы, дамы гараджан захавалі свой выгляд з 17-19 стагоддзяў. Горад быў вядомы сваімі гандлёвымі традыцыямі, яго насялялі прадстаўнікі розных этнасаў, якія пакінулі тут свае сляды. Новая плошча Ловіча адна з 3 сярэднявечных, якая разам з Парыжам і Бонам захавала сваю першапачатковую трохкутную форму. Калісьці пасярэдзіне тут знаходзілася ратуша, а вакол яе размяшчаліся гандлёвыя дамы. Дарэчы, большасць з іх з 16-19 стагоддзя і зараз выконваюць свае функцыі. А ў 2007 годзе новы рынок Ловіча атрымаў прэстыжную ўзнагароду таварыства урбаністаў Польшчы. Уражваюць сваімі архітэктурнымі стылямі і аздабленнем кафедральная базыліка 17 стагоддзя, касцёл Святога Духа, пабудаваны ў 1004 годзе, негатычная вежа генерала Станіслава Кліцкага. Кожны будынак у Ловічу захопіць вас не на 1 дзесятак хвілін і, дзякуючы інфармацыйным таблічкам на некалькіх мовах, раскажа пра сябе. Ну што, вы яшчэ не сабраліся ў Ловіч? А дарэчы, тут быў і сам Напалеон. Ловічская зямля вядома і сваёй каляровай выцінанкай, якая яркімі кветкавымі арнаментамі праяўляецца на родных касцюмах. А памяць аб сябе пакіне ў выглядзе сувеніраў. Так што запрашаем у Ловіч, упэўнены, ён вам спадабаецца.